Раз, два, три, четыре, пять. Выйшаў зайчик пагуляць. Раптам бачыць, каля школы невысокі плот. Смело скочыў касавокі проста ў агарод. Знаем, што табе да густу, нас не правядзеш. Ах ты шустры, так капусту нам усю згрызеш. Раз, два, три, четыре, пять. Хоча зайчик уцякаць, просіць зайчик не караць. Вось так. Дякую табе за гэтае пераднавагодняе Жарты. Жарты. Можна што-нибудь Добрый другое. день. Сегодня в эфире у нас черговый, напомню, апошний выпуск нашего арт-клуба в этом году. И у нас в арт-клубе Галина Дягилева, и она основательница театра «Знич». Галенька, ну театр, ён існуе не першы год, але вось 20-го, по-моему, кастрычніка у вас было адкрыццё вашага сезона на новой сцене, так? У касцёле Сымона і Алены. Так. Калі можна, ну, некалькі слоў. Это была вельмі хвалюючая, радасная падзея, якой мы чакалі 4 гады. И не просто чакалі, а, конечно, па наших силах слабых стараліся дапамагчы гаспадару пробышчу касцёла, ксяндзу магістру Владзіславу Завадніку, таму што калісьці, яшчэ ў 95-м годзе, калі пачалася наша праца пад дахам, святым дахам, на гэтым святым месцы, што, конечно, было няпроста, таму што гэта было пасля таго, як добра пазнаёміўся з намі гаспадар гэтага месца, Владзіслаў Завальнюк. І вось нашы такія спектаклі, яны імкнуцца да таго, каб быць, конечно, такімі. Ну і самі творы, па якіх зробленыя спектаклі, яны не пярэчаць таму, каб быть вот таким вот, слава Богу, месте. Мы радуемся, что эта частка, этот удел костела стає якби ще одною сходкою зрозуміння не тільки сьогоднішнього дня, але дякуючи театру «Знич», особливо Галині Дягилевой, яка якраз візуальні сцени показує нам історію, ці всі животворні корані, дякуючи яким тим короням, прадедам ми сьогодні живемо. И я хочу пожадать, как Знич, все супрацовники были подобные тому люстеру, якое адлюстровывает историю, культуру, сегодняшний день и лепшую будущую, коли мы спознаем лепш нас самих, історію і певну духовність. Бо ми не можемо уявити, як наші батьки і прадіди були невіруючими людьми, чи навогул не християни, дякуючи їх вірі, їх духовності, вони заховали, вони принесли эту лампаду для нас, цей світоч, з чого ми користаємося сьогодні. Щоб ми не губляли цей дар, бо духовність, вона як цемент, який тримає кожну побудову. Цеглину з цеглиною. Нема цього раствора цемента, нема ні одного дома. І ми будуємо цей дом, дом як батьківщину, країну, супольність, культуру.
І бездуховність не вельми упевнені можемо бути, як пан Єсус каже, що цей дом, який побудований на піску, Сіону стоїть. Нехай Бог допоможе нам, щоб ми, дякуючи всьому бачному, оцінюючи все те, що ми отримали в спадщину, заховали самим і передали розумно, як належить добро, цивілізованим, розумним людям, эту духовную и культурную эстафету спадщину наступным поколениям. Щастя вам Боже, і ми вельми раді вас бачити тут, у этой святині. Святині театру і святині костела святих Симона і Олега. Мы там присутничали. Правда, у нас камера была аматорская, не профессийная. Ну, вы же профессионал. Ну, Тим не менш. Гэта не падмяняе тэхнікі. Але мы пакажам нейкія фрагменты. І вось што цікава. Ты разумееш, калі мы пачалі там здымкі, выступала Вольга Іпатова, а цябе не было. І яна да цябе там звярталася, а цябе не было. І ты толькі з'явілася аднекуль, як, не знаю, як нейкае здание, што у самом канцы, калі на табе там нешта там... А яна запытала, а дзе Галіна Дзягілева? Так. І тады мне прыйшлося парушыць наш сцэнарый выйсці. Да, давай вот зараз мы паглядзім самы урывачак з гэтага ўсяго. І ты пабачыш, як это ўсё, што яна казала. Ты ж гэта ще не бачыў? Не. Калі вас кажа, Я вельмі з вялікай цікавасцю сачу за тым, як працуе Галіна Дзягілева, што яна робіць, як яна гэта робіць. І скажу вам, што думаецца мне, што ў шэрагу тых дзеячоў сённяшняга беларускага адраджэння яна займае адно з першых месцаў. Я прыйшла павіншаваць яе і як грамадскага дзеяча, і як сваю сяброўку, і як мілага мне чалавека, які умее быць прыгожым, светлым, у самых, здавалася б, неспрыяльных для таго варунках, які умее спакойна, годна, але заўсёды настойліва рабіць тую беларускую справу, без якой, можа быць, наша грамадства здэнацыяналізавалася б сёння і не адчувала ў сабе той беларускасці, той любові да радзімы, без якой увогуле ніякае адраджэнне немагчыма. А дзе сама Галіна, дарэчы? Галечка. Покажите нам. Я просто принесла тебе маленький подарунок. Я принесла тебе, по-моему, символ того, чем ты сама являешься. Твой театр «Знич», я принесла Иерусалимскую свечу. Яна з Иерусалима, яна опалена тым добродатным огнем Господнім, прыроду якога сёння матэрыялазнаўцы нашы вытлумачыць не могуць. Мне здаецца, што ў чалавека, у якім ёсць творчы пачатак, вот у ім гэты самы добродатны агонь творчасці гарыць. І бывае так, што чалавек як бы эксплуатуе гэту Божую іскру, ён эксплуатуе, і ў канцы жыцця ён спустошаны, ён прыходзіць да нейкіх высноваў, можа быць, ён знішчае сябе ў матэрыяльных дабротах. А ёсць чалавек, які, напрыклад, яе увесь час гэтую свячу, гэты аганёк разгарае, ён яе падкладае як бы трохі сваёй душы і гарыць яркі агонь. Галечка, няхай гэтым агнём, добродатным агнём Господнім будзе асвечаны пачатак твайго сезона і твой тэатр. Я хочу поручить апостольской Стужку при открытии театра у памяшканні касцёла перарэзваў папскі нунцый, які прыехаў на Беларусь з Рыма.
тая імпрэза, якая была 20 Так. кастрычніка, она пачалася з чаго? Памятаеш, не? Ты Конечно. выйшла на сцэну. І у вобразе, пробач мне, немкі, Героини спектакля. гераіні. Виленские мрои. Так. І самае цікавае, што пасля гэтага спектакля, ну, не ўсе ведалі, чаму такі вобраз, чаму што гэта. Ну, вот захотели доведаться, значит, придут на А? спектакль. Конечно. Ты нет, ты зараз там. Просто справа ў тым, што чаму так? Таму што гэта такі спектакль незвычайны для моноспектакля. Ведаеш, Форма. ёсць уже такое ўяўленне. Сама форма гэта зразумела. Мы пра гэта перагаварылі крышачку. Колькі у нас тут магчымасць ёсць. Звычайна так. Мінімум афармлення, мінімум толькі неабходнае. Так? Ну, з чаго пачыналіся вядомыя моноспектаклі ў нашай былой вялікай краіне, гэта рэцэптар, Гамлет, там, ну і много других, і Юрскі, там прыкладаў много, так? І з нічога абсалютна дыванок, там, як казаў Немірович Данченко, выходзіць артысты, пацверджанне, вось тэатр. Святло, дыванок і вось цэлы тэатр, все. Вось. А тут такі спектакль, які запатрабаваў, каб было такое афармленне, ты бачыў колькі ўсяго? Цэлы музей, і нават цэлы горад, цэлы Вільня, як раней называўся. Была наша сталіца. Падаравалі нейкі там, некую там, да? Так. Падаравалі некую. І вось усе артысты гэтыя, як бы, вот, знаеш, гісторыя адбываецца таксама калісьці, вот тое, што мы з табой зараз гаворым, таксама ўжо перайдзе ў некую гісторыю, там, скажем, калі гэта захаваецца, камусьці, калі будзе гэта цікава. Вось і артысты як экспанаты, ведаеш, яны, кожны з іх унёс, і многія, хто прыходзяць, яны свой унёсак такі добры робяць. Толькі тады яны і застаюцца ў твоей справе. І вось таму так было пабудавана. Вось ты бачыш, помніш, я да іх падыходзіла там. А потым я пачала не фон Луцкевіч казаць, памятаеш, а фон Владзіслав Завальнюк. І казаць, што месца, там все адпавядае нямецкі тэкст, я его трошечки, ну, жартом ну, так. может, вот зараз, и все. Ну, сейчас вот ты написано, сыграй, ну, кавалочек с этих спектаклей. Так там же все у тебя запись. Нет, ты зараз сыграй. Там мы поглядим. Ну, які, наприклад? Ну, які хочеш. Ну, кавалочек. Створення музею адбывалася на моих вачах. Кожная рэч тут звязана і з маім жыццём. Нашае сяброўства з Іваном Луцкевічем было вельмі шчырым. Я вельмі шмат дапамагала яму ў ягонай працы. Но гэты музей пачаў стварацца яшчэ пры ягоным жыцці. І ўжо зрабіў у сваёй кватэры экспазіцыю беларускага народнага побыту і мастацтва. У той час увесь доход братоў Антона Івана Луцкевічу прыносіла прыпадковая купля і продаж антыкварных рэчаў. Так, маўляў, спекуляцыі. Іван быў проста майстра гэткай камерцыі. Так таленавіта ён знаходзіў антыкі деньги. Тут антыкі деньги мало, але ж... Як бы тебе я любила, як бы тебе берегла, что б для тебя не зрабила, что б для тебя не змогла, як бы бесшотно гучала моя до тебе любовь, як бы я молчала, коли б не хотел ты слов. Голос твой, твоя кровь, шла б я завяз, делила с тобой до круглой осень свою и весну. Як бы тебя я любила, без меры и мяжи, что б для тебя не зрабила. Чему ты молчишь? Скажи. Цяпер гэта страшны успамін. Я прачнуўся раніцай,
Я думаю, на початку 8-го покоя было амаль зусім светла. Я проснуўся ў поўнай свядомасці, расплюшчыў вочы. І яна стояла каля стола, трымала ў руках рэвальвер. Яна не бачила, што я прачнуўся і гляджу. І раптам яна пачала пасоўвацца ў мой бок з рэвальвером у руках. Я хутка заплюўшы вочы і прыкінуўся, што моцна сплю. Яна наблизилася до ложка и стала надо мной. Хотя усталявалась мертвая тишиня, але я чуў гэтую тишиню. Тут адбыўся один сутаргавы рух, и я, не стрымаўшыся насуперак волі, расплюшчыў вочы. Яна глядзела просто мне ў твар, наши позіркі сустрэліся. Але мы глядели один на одного не больше за імгненне. Я зноў хутка заплюшчыў вочы і вырашыў з усей силы моей души, што ўжо больш не варухнуся, не расплюшчу вочы, што ад мяне не чакала. Цішыня працягвалася. Яна стаяла надо мной, і раптам я адчуў ля маёй скроні, каля самых моих волосов, холодный дотык железа. Называется «Знич», и в афише «Театр одного актера». А калі мы там з'являемся, там не один актер, там не толькі Галя Дягілева, там есть и іншыя особы. И мне пытаются, а чему называется «Театр одного актера». Ну ты такі хитрый, такое пытанне задаеш, як быццам ты нічога не ведаеш. Ты ж вельмі добра разумееш, што аднаго актера гэта не толькі таму, што адна і ўсё адна робіць, і ўсё, і больш ніхто, а таму, што проста моноспектаклі. Моноспектаклі нашы гледачы добра ведаюць, што гэта просто такая форма, вельмі цікавая, тэатральная, дарэчы, якая можа пацвердзіць, што гэта сапраўдная прафесійнасць, таму што, уяўляеш, моноспектакль сыграць, там на аднаго паглядзеў 5 хвілінаў, і ўжо дастаткова. А тут цэлы спектакль. І уяўленне, канешне, што не адзін чалавек, а многа вобразаў узнікае. Партнёр, твой глядач, ну і гэтак далей, не пра гэта, відаць, наша гутарка. Конечно, гэта правакацыя была, ну я правакацыя для гледачоў, да. Я разумею, что у тебя самое есть там шэраг моноспектакляў одного актера. И у тебя довольно цікавый подбор. А як ты подбираешь гэтыя моноспектаклікі свае? Ну, гэта ўсё арганічна, натуральна, як, гэта бывае так, што прапановы, бывае так, што гэта неабходнасць такая вот, выкіроўваецца так рэпертуар. Нічога такога, ведаеш, прыдуманага, такога, як бы, спецыяльна прыцягнутага. Я хотел бы твою увагу звярнуць на гэтага маладога чалавека, які у нас не звяртае ніякай увагі. Ён на свой партнёршу глядзіць, нека замілавана. Так здарылася, што сёння няма у нас цымбал. Я думаю, што вы зможаце яе віртуознасць, яе талент пачуць калі? Ну, тады, калі яна будзе выступаць у тэатры «Знич» альбо ў калектыве «Свята». Калі можна, прыгадай, колькі радкоў з твайго моноспектакля «Знічы»
з той імпрези, яку ти радів 20 кастрычніка. Я хотел бы споткаться с вами на улице у тихую синюю ночь и сказать: бачите гэтыя зоры, ясныя зоры Геркулеса, да іх ляціць наше солнце, и нясецца за солнцем земля. Кто мы такие? Только подорожные попутники сярод нябёс. Так на что ж на земле сварки, звадки, болью, горыч, и все мы разом летим до зор. Войди, шерая зазуля, с умным гуком у горы. Мой скажа, что я жить и буду, але лепш не говори, бо не то есть свечить мое сердце, груди хворые мои, болью их мне душу огорчает. Голос думцы падает, кажа, что недолго проживу я, что загину без поры. Прилетишь тады ты на могилу, закувая губары. Прилетишь тады ты на могилу, закувая губары. Скончився спектакль, Микола Леончик и Лариса Горцева-Клеваска. Да. Добрый вечер. Сядайте. Со святом. Два актера, яких я вельми люблю. Люблю... Володя, мы тебя так само любим. Люблю по двух причинах. Тому що вони, ну, наогул таленавітыя люди. Перше, а по-другое, тому що яны кіўгаўцы. Микола, ну, до тебе пришел Шаров. Скажи мне, калі ласка, вось я ведаю, ты неяк усё там да гумора, да ўсяго. А ты не друкаваўся нідзе, не? Увогуле не, але ну, быў выпадак у газете «Фізкультурнік Беларусі». Отика. Калі наши мінскія дынамаўцы у 82-м годзе стали чэмпіёнамі СССР. Вось тады я напісаў і пародыі на наших футболістаў. Ну, пригадай, а, калі можеш. Могу. Зараз успомню. Ну, скажем, на капитана команды Юрия Пудышева. Команду за собой ведет, мозгами на поле играя. И если дальше так пойдет, он может вырасти в Гарая. Вот. Ну, шмат было. Ну и вот в фізкультурнікі Беларусі вот з'явіліся там. Коля, а ну, пригадай некую пародию на актеров, на своих сяброў. Ну, скажем так, у тэатры у мяне один з любимых артыстаў это Михась Пятроў. Вот, на яго такая эпиграмма. Ой, зараз успомню. Я заўсёды успоминаю первую строчку, а потом уже... Когда был юношей Петров, играл котов, собак и зайцев. Теперь играет всех дедов. Их у него как 100 китайцев. А вот у тебя на себе есть эпиграмма какая-то?
Сябры написали. Ну, давай. Ну, а я им допомог. Ну, ты ласка. Вот. Искусству нужен так Леончик. И далей думали, как тигру на хвосте. И вот думают, а я с другой гримерки им подсказываю. Кулончик. Вот так з'явилася эта эпиграмма. Ну, і, Микола, ну, і нейтральне саме, може би, 2-3 строфи з того, що зачитав на імпрезі, коли 20-го. Уривок со спектакля. Уривок со спектакля, якраз. Пакуль жанчыны неторопко стаўлялі закусь на столы, мужчыны в тенью под истопкой кругляка, свойтавши стары, пускали дыму асалоду. Вели гаворку меж собой и про урожай, и про погоду, и про далёкі Лиссабон. Хоть чуўся гурт правами роўны, ніхто не лёкай і не пан, але як рэдкі. Ось, шановны, у цэнтры ўвагі быў Сцяпан. І тут з'явіўся дядька Лёкса. Дзень добры даў, паставіў кіф, у братцы, ледзьве прывалокся. Не служаць ногі, хоць адкінь. Ну, дядька, лебусь вон таксама ўжо хацілі шкрэбаў дол. А гляньце, як цяпер гайсае, калі пабраўся з маладой. Пісаў наш друг, якісь ранец, таксама, за 70 гадоў, при мусульманскім іх Коране жаніўся 36 разоў. Ну, лебусь столькі ўжо не зможа. Хаця, як кажа, всё сяло пасля жаніцьбы, дай ты Божа, яму на водмалаць пайшло. Мужчыны дружна рагатнулі, ўжо адчулася па ўсім, на тую тэму павярнулі, з якой не выплывацца ім. Ну, а што далей было, тое, што было на імпрэзе. Я ўсё на спектаклі ў тебе мог предугледзець і Ларису, і Миколу, і... ну, усіх мог. Я аднаго не мог предугледзець, якім чынам у тебе ў спектаклі з'явяцца лялькі. Ну, так а чаму ж? Натуральна. Смаженным куранятком. Саму гэта смаженным. Лепей с вареным укропом. Не-не-не-не, смаженное. Вареное, смаженное, вареное. Смаженное, вареное, смаженное. Нехто делал век. Нехто делал век. Индерлим. О, да. Ой. Хочу есть. Ой, что за хотинка? Не мои хлеба с корынки. Есть? Это было нечакано не для меня одного, разумеешь. Я что, Галочка, думаю, что у тебя уже есть, я спадзяюся, есть свой глядач. Здаецца, ёсць. Ёсць. Таму што я вось тыя твары, якія я бачыў тады у касцёле 20-го, я іх бачыў і раней у цябе.
Ларисочка, для мяне было нечаканасць. То, што я убачыў на адкрыцці тэатра, цябе вось там у касцёле Сымона і Алены, і вось там ты выйшла. Я чаму кажу нечаканасць? Таму што я ведаю сама, што ты ўжо так выступаеш сваімі моноспектаклямі, і ў цябе вялікая нейкая ёсць акалічнасць такая, што у цябе і муж, знакаміты паэт Артур Вольскі. А як вот здалася так, што ты казалася менавіта у тэатры Галіны Дягілевай? А гэта, я думаю, это Галочкін талент. Яна як магніт прыцягвае людзей. Ці было гэта ў сапраўднасці? Ці гэта прыснілася? Не, не было. Не было, не магло быць. І ўсё ж такі ён быў. Ён быў, былі яго вершы. Каб не было яго, не было б мяне. Доўга я думала і гадала. Як же себе зваць? Ці то полькай, ці то літовкай. А ён прыйшоў і сказаў: мова наша ёсць такая ж людская, панская, французская, альбо не. І шмат же мы гаворым як добра. Аднак так стане ківалі на не кідайце ж мовы нашай беларускай, каб не говорили. Дякую. Добрый. Честь и слава твоему слову. Нехай моя скрипка дуться твою допевает. И сегодня, и завтра, и весь век. Расте наш оркестр, расте. До вашей дудки и моей скрипки долучилась купаловская жалейка. А кольки новых голосов, молодых, здоровых, я уже чую голосы. И няхай не устанет, няхай. Учора, 25 стежня, было Рождество Христово по календары католіцкай канфесіі. І мы віншуем усіх вернікаў з гэтым святам. Я жадаю, каб твой тэатр, ваш тэатр, ён жыў доўга, каб вы нас радавалі новымі прэм'ерамі і не забываліся па тэлебачанню, запрашайце нас, мы заўсёды да вас прыйдзем. Дзякуй. Табе асабіста я жадаю, я не ведаю, што можа табе пажадаць закаханы у цябе чалавек. Вялікі дзякуй.